Добрый день! Сегодня 13 верасня, и мы аднаўляем наши штотыднёвыя навіновыя агляды. Цяпер выпуски будуць выходзіць па пятніцах. Калі для вас гэта бяспечна, подпишитеся на канал, каб не пропускать наши выпуски. Пачынаем. Дзень бітвы пад Воршай адсвяткавалі ў многіх гарадах Еўропы. Святкаванне дзесьці ладзіла беларуская дыяспара, а дзесьці ўлады. Некалькі трагедыяў за тыдзень адбыліся ў аршанскім і талачынскім раёнах. Выканкам прэзентаваў праект флагштока ў парку герояў. Да 19 верасня праходзяць грамадскія слуханні. Гэтыя ды іншыя навіны ў сённяшнім выпуску. 8 верасня – Дзень беларускай вайсковай славы. Дзень, калі наш горад узгадваюць у пазітыўным ключы, як месца знакамітай бітвы. Гэтая бітва тое, што найбольш праслаўляе Воршу. Сёлета святкаванні праходзілі як мінімум у 8 гарадах 4 краін Еўропы. Некалькі мерапрыемстваў прайшлі ў Варшаве. Пераважна гэта гістарычныя і культуралагічныя лекцыі. Мерапрыемствы ў польскай сталіцы расцягнуліся ад 8 верасня да 10. У Літве беларуская дыяспара правяла некалькі мерапрыемстваў, у тым ліку прэзентацыю вопраткі з адмысловым лагатыпам, а літоўская дзяржава ўвяла традыцыю вайсковага маршу. Ужо другі год літоўскі вайсковы аркестр аднаўляе праход пераможцаў. Пасля бітвы пад Воршай князь Канстанцін Астроскі разам з войскам і трафеямі увайшоў у Вільню праз так званую вострую браму, і шэсце гэтае прайшло да Велікакняскага палацу Гедымінавай гары. Гэтым жа шляхам прайшоў цяпер вайсковы аркестр у суправаджэнні коннікаў і артыстаў фаер-шоу. Відэа са святкаванняў у розных гарадах вы можаце паглядзець на нашым канале, як у Ютубе, так і ў Тык-току. Таксама на нашым канале на гэтым тыдні мы запусцім цыкл ролікаў, у якіх даследчыца Валерія Чарнаморцава раскажа пра некаторыя месцы, звязаныя з бітвай пад Воршай у Вільні. Відэа будуць выходзіць амаль штодня, і гэта яшчэ адна добрая прычына падпісацца на наш канал. Некалькі трагічных здарэнняў адбыліся ў канцы мінулага і на гэтым тыдні. Так, 5 верасня на дарозе каля вёскі Чэрвіна кіроўца грузавога мікрааўтобуса «Фіат» не заўважыў мужчыну, які стаяў на дарозе. Мужчына быў без флікераў, і гэта таксама прычына, чаму кіроўца своечасова яго не заўважыў. Па дарозе ў лякарню ў машыне хуткай дапамогі мужчына памёр. 6 верасня ў Талачынскім раёне адбылася двайная аварыя. Спачатку аўтамабіль «Мерседес» на трасе М1 збіў лася, які выбег на дарогу. У «Мерседесе» ніхто не пацярпеў, а жывёліна загінула. Праз некаторы час на труп лася наехаў матацыкл, што скончылася нядобра для матацыкліста. Ён і ягоная пасажырка трапілі ў лякарню. Наступнай раніцай 7 верасня ў вёсцы Вішнёвая таго ж Талачынскага раёна адбылася яшчэ адна незвычайная аварія. Пацярпеў кіроўца матаблока. Хаця гэта вельмі марудная і таму бяспечная машына, але мужчына страціў кіраванне, зваліўся з дарогі і перакуліўся разам з матаблокам. Кіроўца таксама пасля аварыі апынуўся ў шпіталі. На жаль, і гэта яшчэ не ўсё. Вечарам 7 верасня ў вёсцы Звянячы Талачынскага раёну адбыўся пажар. У прыватным доме пражываў брат гаспадыні дома. Падобна на тое, што мужчына неасцярожна пакурыў унутры будынка, што і стала прычынай пажару. Калі ратавальнікі прыехалі на тушэнне, у хаце ўжо абрынуўся дах. Пад абломкамі згарэлага даху і знайшлі цела 55гадовага мужчыны. Не абышлося без пажараў і ў Аршанскім раёне, але ў параўнанні з трагічным Талачынскім тыднем гэты вагонь быў не такім страшным. Каля вёскі Казловічы-2 загарэўся стог сена, які належаў аграрнаму прадпрыемству «Юбілейны». Патушыць такі пажар справа складаная, таму вагнём было знішчана каля 5 тоннаў скошанай травы. У той жа дзень з розніцай у пару гадзін падобны пажар адбыўся і ў суседнім Лёзнінскім раёне. Там каля вёскі Пунішча загарэўся стог саломы. У парку герояў у Воршы ўлады вырашылі ўсталяваць агромністы флагшток, на які пойдуць немалыя сродкі з бюджэту дзяржавы. Гавораць пра 5,7 мільёна рублёў. Некаторыя крыніцы пры гэтым нагадваюць пра дэфіцыт бюджэту раёну ў 18 мільёнаў. Агулам плануецца, што вага флагштоку, на які павесяць афіцыйны чырвона-зялёны сцяг, складзе амаль 18 тонаў. Грамадскае абмеркаванне праекту пачалося 5 верасня і скончыцца 19 верасня. Пазнаёміцца з дакументамі і планаваным выглядам флагштоку можна на сайце райвыканкаму ў катэгорыі «Грамадскія абмеркаванні» або ў будынку гэтай установы. Добра скончыліся пошукі 9гадовага хлопчыка з Копысі. 10 числа ён не вярнуўся дадому са школы. Бацькі самастойна не змаглі знайсці хлопчыка і выклікалі дапамогу. У Копысь на пошукі прыехала 21 машына міліцыі і ратавальнікаў. Да пошукаў далучыліся настаўнікі мясцовай школы. Агулам усю ноч хлопчыка шукалі 78 чалавек, а віноўнік гэтага ўсяго, аказваецца, застаўся ў аднакласніцы
рэзідэнцыі і нікому пра гэта не паведаміў. У канцы выпуску пра станоўчае. На гэтым тыдні стала вядома, што з хіміі вызваліўся аршанскі палітвязень Александр Вольскі. Мужчына адбываў пакаранне за каментары ў сацыяльных сетках ва ўстанове адкрытага тыпу на вуліцы Караткевіча ў Менску. Сімвалічна для аршанца, хоць вуліца носіць прозвішча не ў гонар славутага пісьменніка-земляка. Александр адседзеў увесь свой тэрмін – 3 гады хіміі. Нагадаем, што недавно па памілаванні таксама былі вызваленыя Васіль Бераснеў і Вольга Стаброўская. Прычым жанчыну афіцыйна вызвалілі па памілаванні, хаця і заставалася сядзець літаральна пару тыдняў. Шчыра віншуем аршанцаў-землякоў, якія вызваліліся, і спадзяёмся, што іншыя палітвязні неўзабаве пабачаць сваіх родных на волі. На гэтым у нас на сёння ўсё. Нагадаем, што нашыя навіновыя выпускі ў гэтым сезоне можна будзе глядзець па пятніцах, але на канале выходзяць і іншыя відэа. Таму раім падпісацца на канал, калі для вас гэта бяспечна. Да новых сустрэч!